Добрый день, паважаныя нашы слухачы. Мы рады зноў вітаць вас, зноў субота і зноў журавліная хваля. Ну і як ужо вы бачыце, ну, можа, чуеце, хто бачыць, хто чуе, я размаўляю па-беларуску. І не проста так. У нас сёння ў гасцях настаўнік беларускай мовы і літаратуры Галіна Анатольевна Сухова. Ну і як заўсёды з намі яшчэ і старшыня клуба крыштальны журавель Іван Віктарович Якіменка. Калі ласка, Галіна Анатольевна, можна. Вас вітаем. Вітаю, Вельмі рады вас бачыць, асабіста вельмі рад, таму што настаўнік беларускай мовы і літаратуры. Я не знаю, даўно ўжо мы ведаем адзін аднаго. І таму я вельмі рада, што ўсё ж такі сёння мы будзем з вамі. Хачу адразу проста, нават не рэклама, а проста дадзены факт, што Галіна Анатольевна гэта чалавек, які сапраўды ведае, што такое эфектыўны урок. І вельмі хочацца, каб вы таксама паслухалі і, пэўна, узялі і ў панядзелак ужо прымянілі ўсё тое, пра што яна сёння будзе гаварыць. І я ўпэўнена, што ваш урок у панядзелак будзе, калі вы гэта прыменіце, гэта будзе суперурок. Галіна Анатольевна, вам слова. Я зараз уключаю прэзентацыю. Калегі, вітаю. І сёння, прызнацца, цяжка было падрыхтаваць выступленне не толькі тэхнічна. Тэхнічна гэта зразумела, дзе тэхніка, дзе настаўніца літаратуры. А яшчэ сёння мы будзем гаварыць пра функцыянальную адукаванасць людзей. І на філолагу даволі складана перайсці на гэтыя новыя рэйкі, і на тое ёсць шэраг прычын. Я называла сваю прэзентацыю заўсёды такое другая падназва, для чаго нам гэта ўсё. Хаця эмацыянальна, калі прыходзіць нешта новае ў адукацыю, мы заўсёды кажам: Господі, за што нам усё гэта? Яшчэ і фарміраваць нейкія чытацкія ўменні. Але ўсё ж такі чалавек, які доўга працуе, 30 гадоў я выкладаю літаратуру, люблю свой прадмет, то, ведаеце, задумалася над тым, што вось па чым можна вызначыць літаратурна адукаванага чалавека. І ў свой час, канешне, мы звярталі ўвагу на тое, што чалавек ведае шмат вершаў на памяць, ведае аўтараў, ведае біяграфіі літаратараў, умее пісаць, выказваць, можа справіцца з любым тэставым заданнем, здаць экзамен па літаратуры, мае высокі бал па прадмеце. І, адным словам, раней першаснае такое разуменне, што значыць літаратурна адукаваны чалавек, гэта ў першую чаргу эрудыцыя. Ну і калі вы пагодзіцеся са мной, што ведаць гэта значыць помніць. І лепш за настаўніцу беларускай літаратуры ніхто беларускую літаратурушку не ведаў. Дзеці тым больш, таму што мы пастаянна гэта паўтараем, мы пастаянна ў зместавым матэрыяле, фактычным матэрыяле, па гэтаму мы і ведаем. І па гэтаму складвалася меркаванне пасля школы ў многіх людзей: а што з беларускай літаратуры? Я не памятаю ні прозвішча, ні героя, ні сюжэта, ні падзеі. Цяпер падыходы змяніліся і спыніліся на тым, што вось важна умець прымяняць веды, умець гэта прымяняць і выкарыстоўваць. Ну, адным словам, погляд на літаратурную адукацыю мяняецца, і гэта абсалютна нармальна. І каб не проста, ведаеце, так спыніцца на нейкім моманце рэфлексіі, калі можна наступны слайд, так? Ну, вось мы пра гэта гаварылі, паказчыкі літаратурнай адукацыі, і так складвалася, што, ведаеце, мы заўсёды рыхтавалі, неважна, літаратура, гэта матэматыка, заўсёды паказчыкам быў экзамен. І вельмі проста было пачынаць у прафесіі
калі памятаеце, хто застаў гэты момант, экзамен здавалі і 10-11, 9-10 класы, гэта складанне білетнікаў і фактычна успомніць на экзамене, расказаць білет. І лічылася, што ты здаў экзамен, вось літаратурна-адукаваны чалавек. Але праз гады фактычны матэрыял знікаў, і вось такіх уменняў, ну, па меншай мере, ніхто не адзначаў у сабе. Наступны слайд, калі ласка. А цяпер наступны можна. Паглядзіце, вось я перагарнулі трошку, так, другі слайд, калі можна. Яшчэ раней. Другі слайд, другі. Гэта мы наперад пайшлі, назад вярнуцца. Назад. І я хацела вярнуцца, мы ідём наперад, а нам надо назад, на першы слайд. Можна так адвярнуць. І калі паглядзець у праграму, праект праграмы вучэбнай прадмета літаратуры, то цяпер можна сказаць, што задача літаратуры – гэта фарміраваць універсальныя кампетэнцыі. Так? І вось зараз мы дагартаем да гэтага другога слайда, і вы ўбачыце, што цяпер паказчыкам літаратурнай адукацыі, вось, і гэта не проста там мая прыдумка, гэта праграма, гэта тое, што дапамагае чалавеку трымацца і браць правільны арыенцір настаўніку, вось заключана фарміраванне кампетэнцый, і ў першую чаргу грамадзянскай, так, у першую чаргу кампетэнцыю мыслення, кампетэнцыю эмацыянальнай рэгуляцыі, так? І вось гэты кампетэнцыі, уменні чалавека, ну, вось фактычна цяпер гэта тое, чаму мы павінны вучыць дзяцей. Канешне, у вас можа быць сваё меркаванне, так, на што мы звяртаем увагу, калі вызначаем узровень літаратурнай адукацыі. Вось калі Аня зараз зможа перайсці на трэці слайд, так, то вы, канешне, убачыце слова Эллы Якубоўскай. Я не магу не працытаваць настаўніка-метадыста з Жодзіна. Калі сітуацыя вядомая, даволі вядомая, папулярная ў свой час, ведаеце, сёння нават бацькі прыходзяць у школу, кажуць, ну, а што мне з таго, што я вучыла беларускую літаратуру? Я нічога не памятаю. Абсолютно правільна. Цяпер памяць увогуле замянілі гаджеты і даступнае асяроддзе літаратурнае. А вось літаратурныя ўменні, вось яны так неяўна, як праграма па ўмаўчанні стаяць. І вось памятаеце такі момант, 90-е, калі прыйшлі новыя выклікі часу, і тады вось тыя нашы самыя троечнікі, вось яны якраз такі і зарыентаваліся першымі, сталі паспяховымі людзьмі, таму што яны былі не зашораны законамі і правіламі, якія вучылі все выдатнікі. Ну і з другога боку я хацела сказаць, што функцыянальная адукаванасць чалавека – гэта не зусім вось практыкаарыентавальна. Напрыклад, сёння я буду прасоўваць такую пазіцыю, што функцыянальную адукаванасць мы будзем вучыць на класічных творах беларускай літаратуры. Для гэтага не трэба нейкіх спецыфічных тэкстаў. І сказаць, чытаючы літаратуру 19 стагоддзя, вам гэта спатрэбіцца ў жыцці, таксама не зусім правільна. А вось уменні літаратурныя уменні, яны ёсць, іх трэба адшукаць. І сёння паглядзіце, што пра гэта кажа праграма. Зноў жа, беларуская, вось праграма па беларускай літаратуры. Гэта у нас ужо 4-й слайд, так? Праблема тэхнічная ёсць, зараз яна высветліцца. І праграма, яна так і сцвярджае, вот праект праграмы, якую мы ацэньвалі, экспертызу рабілі, чытацкая адукаванасць фарміруецца. Ось задача фарміраваць чытацкую адукаванасць. Гэта цяпер праграмнае патрабаванне, так? І вось што трэба па праграме ведаць вучню, так? Разумець і асэнсоўваць літаратурныя творы, матывы учынкаў герояў,
Так? Ага. І гэта вось у нас 4-й слайд. Угу. Наступны 5-й. О, здорово! Ура! Дзякуй вялікі. Так, ну цяпер так і пойдзем. Я думаю, што цяпер все будзе нармальна, так? Чытацкая адукаванасць, вось яно праграмнае патрабаванне беларуская літаратура. Выяўляць схаваны сэнс, гэта ўсё, што я люблю і што важна, і буду вас у гэтым пераконваць на уроку літаратуры. Гэта разуменне, ацэньванне і выказванне свайго стаўлення да прачытанага. Ну і калі сказаць, што трошку трэба памяняць, то вось наступны слайд, калі ласка, я ўзяла з класнага ресурса Еўрбай, ну просто без прозвішчаў, не называючы, так? Паглядзіце, мэта сучаснага урока літаратуры, так? Вось гэта сучасны урок літаратуры, класны урок, і з улікам таго, што нам трэба трошку падмяняць на функцыянальную адукаванасць. Паглядзіце, што лішняе на мэце гэтага урока. Я без всякай крытыкі, але карэкцыя ўжо трэба. Паглядзіце поўнасцю з чытацкай адукаванасцю, што супадае. Даваць характарыстыку галоўным героям, вызначаць асноўныя праблемы, спосабы выяўлення аўтарскай пазіцыі, а вось далей ведавы матэрыял, так званы, паняцце пра ліраэпічны твор, асноўныя сюжэтныя лініі, гісторыю мастацкага ўвасаблення. Гэта, канечне, важна, але вывучаць гэта на уроку ўжо не мае столькі сэнсу. Па якой прычыне? Расказваю. Таму што, нягледзячы на тое, што мы перамены дзейнасці вывучання ўносім, колькасць гадзін у нас на гэта вывучанне, яна не мяняецца. Пра гэта мы яшчэ пагаворым. І вось все, што гаварылі пра мяне, гэта праўда, пра эфектыўнасць урок, і мы зараз пашукаем, як гэту складаную максімум задачу паспрабаваць вырашыць у рэаліях, якія у нас ёсць. А наступны слайд, калі можна. Так, паглядзіце, чытацкія ўменні, гэта зноў з праграмы, паглядзіце, што тут звязана, ўсё з праграмы капіраванага праекта, аналітычныя ўменні, сінтэзуючыя ўменні, так, функцыянальныя ўменні, ўсё гэта ёсць. Што гэта азначае? Гэта азначае, што дзейнасць вучня на уроку, а гэта асноўная, так, а яна будзе складацца з наступных дзеянняў, наступных слайд. Все, што мы прадумваем на урок, паглядзіце, што павінны вучні, чым павінны вучні займацца на уроку. Аналізаваць эпізод, кампазіцыю, супастаўляць, абагульняць, рабіць высновы, інтэрпрэтаваць твор, яго фрагмент з улікам гістарычнага біяграфічнага кантаксту, шукаць, знаходзіць інфармацыю. Ну і, канешне, вы бачыце, уяўна сфармулявана няма. Дзеці павінны на уроку чытаць. Парадокс, правда? Урок літаратуры, але больш тут заяўлена па відах дзеяння разумовы дзеянь, сфарміраванне паняційнага мыслення. Вось што гэта за дзеянне. Ну, цяпер пра чытанне, 1000 пытанняў, калі чытаць, як чытаць, дзе чытаць. Наступны слайд, калі ласка. Што пра гэта кажуць аўтарытэтныя людзі? Выгодскі. Паглядзіце, першым пачаў крытыкаваць сістэму адукацыі, навучнасць і вобразнасць. Сказаў, што калі мы першыя 4 гады даём дзецям інфармацыю наглядна і вобразна, мы замацоўваем гэта ўбогае дэфектыўнае дашкольнае мысленне дзіцяці. І калі пераходзіць у 5 клас, сутыкаецца з навукамі, то ён не можа вылучыць сутнасць, працягвае вучыць і пераказваць. Бачыць карцінкі, навучацца яму складана. Калі мы чытаем, то чытаем як. І ёсць такая практыка. У разгубленасці настаўнікі, вывучаючы літаратуру 19 стагоддзя, разумеюць, што лексікі недастае. І фактычна чытанне мастацкай літаратуры ператвараецца ў такі урок малявання. Мы перакладаем рэаліі таго часу на сённяшні момант.
потым можна на майстра паглядзець. Дык вось, першае пытанне і вельмі актуальнае і значнае, да яго я, уласна кажучы, падводзіла, што пры такіх цяпер патрабаваннях да урока літаратуры праграмных, дзе трэба развіваць, думаць, аналізаваць, фактычна вось што рабіць з чытаннем. Так? Не можа быць урока літаратуры без чытання, але чытанне павінна істотна быць змененым. Першае, што кажа Выгодскі, чытаць і візуалізаваць гэта не ёсць добра. Ну, з Выгодскім будзе хто-небудзь спрачацца. Чытаць і запамінаць сюжэт і факты. Вось як сцвярджае Людміла Аполлоновна Ісюкова, што вось яна тармозіць паняційнае мысленне. Тармозіць. І доўгі час настаўніку вельмі часта складана арыентавацца, разумее вучань твор ці не, калі задае пытанні фактычныя, і вучань дае адказ. І вось у гэтым што разумее, як разумее, у гэтым даволі складана разбірацца. Калі можна, наступны слайд. Ну, як чытаць на уроку літаратуры? Гэта такія агульныя мае рэкамендацыі на вопыце. І вось пацверджаны Выгодскім. Агучванне і чытанне – гэта розныя разумовыя працэсы. І вось тады праблема, канечне, урокі у нас бываюць розныя, і самы эфектыўны урок там, дзе дзеці чытаюць удумліва. Але калі многа перабольшыць гэтага удумлівага чытання, то ён стане нецікавым. Разумееце, эмоцыя на літаратуры не можа быць выключана. Пагэтаму вось дазіроўка гэтага чытання і заданні з тэкстамі, яны патрабуюць перагляду. Ну і вось як чытаць, яшчэ раз зноў рэкамендацыі, так, шматразовае паўтарэнне, запамінанне, пагэтаму я кажу, што мэту уроку літаратуры трэба каменціраваць. Яно, наадварот, перашкаджае развіццю мыслення. Так, і самае галоўнае дабівацца, каб дзеці не пераказвалі тэкст і не запаміналі яшчэ раз, а асэнсоўвалі яго. І што дапамагае асэнсаванню? Я сёння літаральна некалькі дам такіх прыёмаў. Ну і першае, канешне, гэта структура тэксту. Структурны выклад любой інфармацыі, любога матэрыялу. Ну вось не паверыце, сёння рыхтуючыся да вебінару, я таксама старалася выкладаць матэрыял структурна. І тады любы тэкст – гэта нагода для лагічнага аналізу. І вось у гэтым істотна вельмі цяжка будзе пераключыцца настаўнікам літаратуры маёй школы, скажем так, калі літаратуру вывучалі вось на такім эмацыянальным больш фоне, і эмацыянальны настрой трэба было стварыць, і ў нас ёсць класныя настаўнікі, майстры гэтага, і хоць і эмацыянальны інтэлект і з'яўляецца часткай функцыянальнай адукаванасці, але сёння я буду гаварыць не пра гэта. Можна наступны слайд? Так, ну вось магчымасць чытаць на уроку. Так? І тэхналогія прадуктыўнага чытання, нічога новага, гэта ўсе ведаюць. 3 этапы працы з тэкстам. Праца з тэкстам да чытання, праца з тэкстам у час і праца з тэкстам пасля чытання. Што новага? Вось што трэба памяняць? Добра памятаем са старых методык, што першы этап – гэта стварэнне эмацыянальнага настрою. Ну, такой раскошы сёння у такім абмежаваным часе мы просто не маем. І вельмі цікавы вось гэты эфект з працам тэкста. Я ведаю, што многія настаўнікі са мной не пагодзяцца, таму што функцыю знаўцы тэксту павінен узяць на сябе цалкам настаўнік. А дзецям даваць факты, а ўжо потым з гэтымі фактамі і выбудоўваць далей работу. І чытанне, ведаеце, гэтым ужо карыстаць праца з тэкстам у час чытання. Гэта ўжо вопыт, канешне, нашых расійскіх калег, калі ўжо пераключыліся настаўнікі з аб'ёмных тэкстаў да нейкіх фрагментаў тэксту, каб вось уменне фарміраваць не на вялікім аб'ёме, а на дробным. Так, ну і, канешне, заключная, падсумоўваючая работа з тэкстам абавязкова павінна
быць. Ну вось уласна кажучы, пра гэта цяпер будзе падрабязней. Гэта закончылась тэарэтычная частка. І тут, калегі, у вас ёсць магчымасць самавызначыцца. Калі вы за акадэмічныя веды па першым варыянце і эрудыцыю, я бы назвала вас рыцарам крэйды. Калі вам хапае харызмы, здароўя, цікавасць захапляльна расказваць па літаратуру, вы ведаеце шэраг маніпуляцыйных прыёмаў, і па гэтаму вашы вучні запамінаюць фактычны матэрыял, дэманструюць літаратуру. Так, ну, у нас зноў, пэўна, сёння штосьці з інтэрнэтам, я так думаю, у нас на Беларусі, но нічога, мы дачакаемся Галіну Анатольевну, і потым эфір мы падрэдактуем, усё будзе добра. Ну, а пакуль мы чакаем Галіну Анатольевну, давайце у нашым чаціку, вось, прачытаўшы тое, што на экране, этап самавызначэння, напішыце, калі ласка, вы інжынер тэксту ці вы рыцар крэйды? Нам будзе цікава, і Галіна Анатольевна, як прыйдзе, мы можам ёй адразу сказаць, што мы вось ужо вызначыліся, якія мы настаўнікі. Калі ласка, тады у чаціку, пакуль мы зараз вось Галіну Анатольевну прымаю. Так, я прапаную, Галіна Анатольевна, я прапаную не ўключаць відэа. Бывае, што з-за таго, што відэа. Адным словам, вось да чаго я ўсё гэта вела. Маё разуменне функцыянальнай вось адукаванасці і максімум, як выціснуць з урока літаратуры карыснага, гэта, ведаеце, вось бачыць гэтыя структурныя сувязі. Як я гэта раблю, як у мне гэта атрымліваецца, уласна кажучы, вось большая частка гэтага майго выступлення будзе прысвечана. Калі ласка, наступны слайд. Так, Не, зараз. не пайшло. У нас тут сёння экстрэмальны, але ж да, гэта паглядзець нічога, зараз усё пойдзе. Чамусьці яно сёння нешта, упершыню таксама такое. Зараз. Так, ёсць. Ну і вось 3 такіх, я ж абяцала, што я буду гаварыць пра структуру, так, і для фарміравання чытацкіх уменняў, вось для развіцця паўнавартаснага паняційнага мыслення дзецям патрэбна дапамога. І вось пра тое, як я дапамагаю вучню і да чаго вас заклікаю, паглядзіце, 3 накірункі сёння мы з вами паглядзім. Гэта першае, разабрацца ў структуры тэксту, гэта вельмі важна. Трэніраваць асацыятыўнае мысленне, так, і ўстанаўліваць лагічныя сувязі паміж творамі, ідэямі і падзеямі. І такімі вось ідучы гэтым накірункам можна сэканоміць час адысці ад ведавага засваення літаратуры і большую частку на уроку прысвяціць уменням. Ну, памятаеце, наступны слайд, я і гаварыла, што вялікую ролю цяпер на уроку вось праца з тэкстам да чытання. Тут я ўжо, канешне, не падбірала прыёмы, проста буду расказваць. Ну, давайце возьмем паэтычны твор. Здавалася б, што простога. Ну, вось возьмі верш, ён кароткі, і ты яго пачынай чытаць. Чытаць на ўсе лады, трэніраваць выразнае чытанне. Так, калі ласка, гэта ўжо будзе таксама кампетэнцыя выразнага чытання. Але вось паглядзіце такое заданне. Я прапаную, гэта называецца такая метафарычная размінка. Вось як бы вы сказалі, што такое месяцы Уілбах? Месяцы Уілбах. Так?
А чому теставий варіант задання? Пам'ятаєте, я говорила, розібратися у метафорах, у структурі повинен допомогти наставник. І тут тестова форма задання не така уже і древняя. А тут, конечно, не варіант правильного варіанта, пошук правильного варіанта, молодець, молодчина, здорово пішли далі, так? А показати, яка є сувязь поміж зашифрованим словом і варіантом. Вот що. Ну, конечно, на ЛБ. Можно назвать их месяцем? Так? Тут уже форма подключается. Думки. Так? Бровы. Одним словом, в накиданных мною варіантах есть нечто подобное и разом то, что выключае прыняцце гэтага рашэння. І вось такая метафоричность, такая ассоциативность, а верши все у нас на переносном значении, и перш чым прыняць твор цалкам, дарэчы, структурное вылучэнне гэтаму абсолютно не замінае, так? Вось трэба выбраць і размяць, падрыхтаваць дзіця да такога асацыятыўнага мыслення. Ну, любая функцыянальная адукаванасць – гэта метапрадметнасць. І, конечно, пераключыць дзіця пасля матэматыкі адразу вось з прамога значення разумення на пераносную літаратуру, я думаю, нядрэнны ход. Так, Олеги, вы ж, конечно, здагадаліся, што месяц і лбах – гэта бровы. Конечно, по паняційным разуменні са мной будуць спрачацца, і гэта класна, все ж таки гэта камунікацыя на уроку. Любыя спрэчкі на уроку літаратуры заўсёды вітаюцца. Можна наступны слайд? Што далей там за заданне? Так, ну вось яна. Працяг метафорычнай разминкі, гэта свеженькая. Ведаеце, у 9 класе цяпер чытаецца Евгения Янішчыц «Лірыка кахання». Разрыв трава. И можно, конечно, попросить детей одразу сказать, накидать версии на опыте, з опыту читацкого, хоть якого минимального, так? Але тут цікавый еще набор подказок наставника. И тут надо продумать. Наука мало что может растлумачить. Например, чему возникает кахание, а вот народная культура может. Так? Теперь вы можете растлумачить, что за образ разрыв трава? Конечно, у народной культуры есть разные способы, як заваражить, так и отрезать кахание. Это отсыл на историчную спадщину. Незбитая роса. Разумеете, что вось гэтае моё пытанне просто так, это метафора з верш Евгении Янішчыц. Так, я почекаю. І калі мае дзеці выходзяць да дошкі, вось тлумачыць аналіз верша, гэта якраз такі расшыфроўка гэтага метафор. Паэт ніколі не выказваецца прама. І тады цяжка вельмі. І раней практыка была, што настаўнік разам з вучнем запамінаў трактоўку гэтых вобразаў і быў паспяховы, калі мог гэта паўтарыць. Яшчэ раз, цяпер мы ад гэтага адыходзім. Вось класна вітаецца, калі будзе свая трактоўка гэтага вобраза, але дзеці, расшыфроўваючы, просяць падказку. Я говорила вам, роль наставника тут вельмі важная. Важно не дать просто час на подумать, выдать нечто, так? А им менавіта подвесці. Ну, вось маё разуменне, што мозги працуюць так. Вось функцыянальнае вось гэта умение мыслить, яно так формируется. Холодный ветах блудзіць каля гаю, конечно, без базовых уменняў няма. Ветах апошнія квадрамесяцы, чаго нельга рабіць у такі час, а што можна. І гэта ўсе метафоры Евгения Янішчыц, гэта адсыл да няшчаснага страчанага кахання. А вось інтэрпрэтацыя ўжо ў самім вершы, які прапануецца цалкам, так, у дзяцей можа быць зусім іншая выбудаваная. Ну, не катэгарычна, не прынцыпова адрозная, але ўжо тут ёсць глеба для разважанняў і звязваючы гэтыя факты можна выйсці на ўласную трактоўку. Калі ласка, наступны. Ну, вось любімае маё адно з такіх заданняў, калі мы пачынаем, ёсць, ведаеце, апорныя веды, як правіла, на уроку літаратуры, ну, многія карыстаюцца гэтым прыёмам, гэта прачытаны дома тэкст.
абсолютно неэффектыўна. Я пра гэта гаварыла і гавару, таму што беларуская літаратура 19 стагоддзя. Сучаснаму вучню самастойна взяць яе на эмацыянальным нейкім узроўні проста немагчыма. Палова лексікі невядома. І ствараецца наадварот такі вось эфект адлучэння ад літаратуры. Ну, калі цытаваць маіх вучняў, і калі чытаюць яны без такога падрыхтоўчага этапу, яны не разумеюць, і ў іх, наадварот, негатыўнае стаўленне да твора, што это за ерунда, ну, даслоўна цытата, так? А вось апорнымі ведамі могуць стаць не тэкст, а веды, атрыманыя раней на літаратуры. Ну, давайте вось выканаем гэта заданне. Калегі, скажыце, ласка, на якія дзве групы можна падзяліць гэтых паэтаў і пісьменнікаў? Так? Вы просто подумайте. Просто подумайте. І дзеці выкідваюць розныя варыянты. Тут вельмі павінна быць правільная рэакцыя. Часам настаўнікі літаратуры крыўдзяцца, ведаеце на што? Дзеці не гавораць. А ведаеце чаму? Таму што, напэўна, вось быў такі непаспяховы момант, так? І калі ну, некорректный отказ. Ну, еще есть такая проблема, что вывучаная бездапаможнасць, калі ты доўга не гаварыш, настаўнік сам. І гэта вось прыёмы, тэхнікі, вось апытавання, задавання такіх творчых заданняў, яны таксама трэніруюцца. І заахвочваць нават версію, прапанову, шукаць у яе логіку. Ведаеце, как Артур Конан Дойл гаварыў, ва ўсім шукай логіку. Калі логікі не дастае, шукай падман. І вось дзіцячую логіку часам выбудоўвання вось гэтых разважанняў можна карэкціраваць на такіх заданнях. Ну, канешне, тут частка паэтаў-пісьменнікаў з псеўданімамі, а частка не. Так? І калі мы бяром сістэму, мы фарміруем літаратурных ведаў новага аўтара, то такое заданне можна перыядычна закідваць. І вы ведаеце, вось так гэтыя веды, яны нязмушана застаюцца ў галаве. Разумееце, не той, как на уроку мы выдзялялі вось гэты час для запамінання, а часты адсыл да іх прымянення, яны вось такой нязмушаныя і фарміруюць ведавы змест. Можна далей слайд? Ну, вось яшчэ, напрыклад, гэта фрагмент з майго урока па Аркадзю Куляшову, лірыка. Так? Ну, вось год нараджэння. Далей я папрашу вось проста ўспомніць, так? Мнеманічны прыём, хто ў нас у 1 год нарадзіўся. Гэта, канешне, Купала Колас. Далей паглядзіце, напэўна, папулярнае было імя Максім у гэты час. 91-й Максім Богданович, Максім Гарэцкі. 900-й перахоплівае эстафету Кузьма Чорны, у гэтым годзе сыходзіць жыцця Кузьма Чорны, прашу прабачэння, Багушевіч, і нараджаецца Кузьма Чорны. І Аркадзь Куляшоў, 1914 год. І далей пытанне, можна сказаць, рытарычнае, але яно вось гэтай сувязі ўсё ж такі ўстанаўлівае. У каго мог вучыцца Аркадзь Куляшоў? І вось пытанне спрэчнае, канечне, у каго? Да? Ну, ці адкуль вы, Галіна Анатольевна, ведаеце? Вы зноў жа ключавое ведаеце, так? Бываюць пытанні, на якіх правільнага адказу няма. Але яны мне трэба не для таго, каб фактычна нейкі факт зацвердзіць, так? А для прымянення на урок, вось то прымяненне. І тады мы прыходзім, што так ці інакш, вось, а сёння так увогуле літаратура постмадэрнізму, яна проста выбудоўваецца на раней слаямі тэкстах, так? А Аркадзь Куляшоў, канешне, вучыўся ва ўсіх тых, хто быў да яго. Як адукаваны чалавек, ён проста не мог прапусціць міма вось сябе навуку і Янкі Купалы, і Максіма Гарэцкага. Наступны слайд. Потым я пакажу фрагмент, мы да гэтага яшчэ звернемся. Я доўга думала, вось як выбудаваць, ну, падумала, што па этапах лепш. Складаны даволі верш Аркадзя Куляшова на паўмільярдным кіламетры. Вельмі складаны. І, канешне, вось падказкі, факты настаўнік павінен даваць сам. Так? І ў вершы ёсць такі цікавы вобраз зязюля,
так, і я даю гэтую інфармацыю сама. Даю гэтую інфармацыю сама, вось я з ёй знаёмлю на слайдзе, так, і навошта? Вось калі будзе ў дзяцей гэты факт, калі ў дзяцей будзе тэкст, так, а гэта перадтэкставы этап работы, то хутчэй за ўсё удасца ўстанавіць вось гэтыя лагічныя сувязі і здагадацца пра асноўны вось схаваны сэнс верша. Так? Ну, прэзентацыя тэхніка цяпер дазваляе акцэнты рабіць не толькі голасам, але і шрыфтам. Гэта ўсё можна ў такіх падказках. Далей можна? Наступны слайд. Ну, зноў жа, памятаеце, як гэта ўсё звязвалася ў мяне раней, і самога верша дзеці не чытаюць яшчэ, але мы падцягваем веды. Так? Гэта апорныя веды, яны стануць апорай для разумення. Як наведанне бацькоў змяніла перакананне Архіпа Лінкевіча. Да гэтага мы чыталі апавяданне Максіма Гарэцкага «Роднае карэнне». Так? Ну, вельмі проста. А то, што навука не на ўсе пытанні дае адказ. Так? 3 павучанні, які дае дзед Архіп. Ну, самае яркае з іх, канешне, запамінальнае. Ты, канешне, да навукі вывучай, але тое, як жылі нашы продкі, не забывай, трымайся іх. Ну і, канешне, 12 красавіка 61 года Юрый Гагарин паляцеў у космас. Ведаеце, што больш за ўсё мяне здзівіла на гэтым уроку? Архіпа Лінкевіча і дзеда Яхіма мы яшчэ неяк вось са скрыпам успаміналі, таму што гэта было 2 тыдні назад, а шавінізм прадметаў перабівае фактычна матэрыял ведаў па літаратуры астатнімі ведамі, там іх сумуе, канешне, так? А вось пра космас, разумееце, я працую ў гімназіі і фізмат, падставіліся яны так пра космас не вста. І нас гэта вось абурае. Як ты так гэта не ведаеш? А элементарна. А таму што на прыпамінанні няма часу, а вось у гэтым моры інфармацыі, то, што для нас калісьці гэта было апорай, вось і плаваюць. Але потым звязалі ўсё сэнс. Гэта дапамагло. Можна далей? Ну, вы скажете, што пра паэзію, Галина Анатольевна, все просто, так, а вось як быць з вялікай прозай. «Дзікае паляванне караля Стаха» аповесць гістарычная Владзіміра Караткевіча. Праграма на вывучэнне даецца 3 гадзіны. І вось што рабіць? Чытаць? Што чытаць? Як чытаць? Крытыка, падручнік толькі крытыкі, тэкстаў няма. Як на вялікі, вось на слайд змясціць нават фрагменты тэксту. Так? А ўсё проста, вельмі проста. Так? Можа рэвалюцыйна гучыць, але, ну, яшчэ сказаў, можна, канешне, і кароткі змест ёсць у падручніку, ёсць у інтэрнэце, ёсць класныя рэсурсы, там, дзе аўдыёкнігі, ёсць класныя рэсурсы, калі пераказваюць сцісла, даволі прыстойна, беглая мова беларуская, так? Ну, але ж дзеці гэтага прымяніць не могуць. І на уроку літаратуры што мы будзем рабіць? Слухаць гэта ўсё? Ну, як варыянт, можа, хто-небудзь паспрабуе, але я пачынаю расказваць, ведаеце, як пункты плану. Я так і кажу, што дзеці, зараз мы напішам з вами план гэтага повесці. І вось структура, больш за 20 частак, канешне, можна падціскаць, але вось асноўныя сюжэтныя хады мы фіксуем. 3 урокі памятаем, так? І вось тады, калі дзеці атрымліваюць заданне, канешне, каму якую частку цікава, там шмат легенд, паданняў, і калі вось ты план так складаеш, то ўжо сутнасць, памятаеце, структура тэксту ўжо відаць адразу. Ты можаш у тэксце арыентавацца. Канешне, гэта не тая гісторыя, калі можна было ў савецкі час ведаць, дай прачытай, прыцісні, прымусь і план правер. Не, конечно, не. А вось нічога страшнага, калі на першым уроку перад вывучэннем тэксту вось сам настаўнік дапаможа зарыентавацца ў структуры тэксту. Абсалютна не страшна. Можна замяніць на пытанні, тэкст, на які пытанні дае адказ. Можна, ведаеце, прымяніць
у залежнасці ад тэксту, які вы чытаеце, пераблытаць, бо любая гісторыя расказваецца па плану. І ўжо кампазіцыю у 9 класе мы ведаем, і хады кампазіцыйныя ведаем, так? Ёсць варыянты, так? Але самае галоўнае, яшчэ раз я кажу, не патрабуем пераказу, гэта перад асноўным чытаннем, самі даём гэтую структуру тэксту. Вялікіх твораў вялікія творы, эфектыўнае вывучэнне пачынаецца з разумення структуры, як усё пабудована, што за чым ідзе. Далей можна наступны. Ну, вось раман. Гэта раман, гэта мы чыталі Менгелеевіча «Родныя дзеці». Там увогуле эканомія часу атрымліваецца, так? Ну, нядрэнная такая. Раман ахоплівае значныя перыяды жыцця, так? І што ў гэты час адбываецца? Так? Навукова-тэхнічны прагрэс, які герой фарміруецца ў грамадстве, і, адпаведна, якая ідэя, таблічныя вось гэты варыянт, яны класныя, так? І якая ідэя вось у грамадстве выспявае і разгортваецца ў літаратурных творах. Ну, вось, паглядзіце, так мне прыдумалася, так, і ўсё гэта знойдзе сваё адлюстраванне ў рамане «Родныя дзеці». У рамане можна, канешне, вось пайсці, там фабула на юбілей прыехалі па парадку, па плане, але паколькі гэта раман ужо не аповесць, яна ахоплівае значныя перыяды, і праблема адпаведнасці з гэтым, што адбываецца у грамадстве. І вось тады з улікам асаблівасцяў можна спыніцца над вось якой ідэі. Ну, ўсё ж не ахопіш раман, так? Вось выбар ёсць, але прымяніць, вось больш зрабіць канкрэтны і разам з тым зразумелым, гэта ўсё можна. Далей. Ну, вось яшчэ раз падкрэслю гэту думку, умець бачыць сувязі. Вось менавіта на сувязях выбудоўваюцца сістэмы ведаў як мастацкага твора, так і ўвогуле. Так, дзецям самім складана. І спачатку гэтыя сувязі павінны ўзнікнуць у самога настаўніка. І вось гэта, я вам скажу, самае праблемнае. Пра сябе, калі расказваеш, ну, напэўна, так вопыт мой складваўся. Хто не ведае, мы працуем у клубе, выезжаем, праводзім урокі, і тут разлічваць на то, што ты прыязджаеш і дзеці будуць ведаць тэкст, ну, абсалютна не прыходзіцца. Пагэтаму моя гісторыя, так мяне гэта прывучыла, мой вопыт, і гэта абсалютна не значыць, што дзеці горш, чым у мяне у класах. Не, я заўсёды гэта выпрацавала ўжо ў сабе пісаць урок, прыдумваць урок, заходзячы дадзены, дзеці тэкст не ведаюць. І я знаходжу гэта вельмі эфектыўна, таму што мне не прыходзіцца выпраўляць першыя неправільныя ўражанні пра творы, мне не прыходзіцца пераадольваць там усялякі негатыў першага ўспрымання, так? А вось самае складанае самому вызначыцца, вось гэтай сувязі знайсці. Гэта трэба пераключыць. Ну, гэта можна, гэта трэніруецца. Наступны, калі можна, слайд. Ну, вось, напрыклад, быў такі вопыт, і фарс вадывіль «Пінская шляхта». Так? І як адна з крыніц, так, зноў жа сувязі, прычыны, так, папрасіць дзяцей, я так прасіла дзяцей на гэтым уроку, вось скажыце, калі ласка, што прымусіла Дуніна Марцінкевіча взяцца за гэту тэму. Так, вось як вы думаеце? Вось ключавое тут, канешне, думаць. Як вы думаеце? Ну, і першы даволі такі, мне здаецца, арыгінальны, ну, абсолютно нармальны варыянт, гэта пра заданне, што ў кожнай нацыянальнай драматургіі ёсць п'еса з такім сюжэтам, так? І вось Дунін Марцінкевіч, ён хацеў падняць літаратуру, першы наш драматург, так? І нешта такое падобнае выдаць. Ну, канешне, Рамео і Джульетту все бачаць, так? Ну, на гэтым самым папулярным спыніцца. Наступны слайд.
Так, другой варыянт. Дунян Марцінкевич хацеў патлумачыць нашчадкам, хто такі шляхцічы. Дрэнна бачна на слайдзе, так? Але тут даецца вось магнаты, гэта даецца местачковая шляхта, так? І проста шляхта. Так, вось яшчэ адна інфармацыя дзецям задаецца. Наступны слайд. Так, ну і пінская шляхта, вось тут гістарычныя трэба ведаць абставіны, так, што стаўшы часткай расійскай імперыі, на Беларусі сваё дваранскае паходжанне прыходзілася пацвярджаць. І гэта даволі складаны бюракратычны працэс. Не ўсім удалося, а вось Дуняну Марцінкевічу так, і ён фактычна апісаў сваю ўласную гісторыю, свае пакутлівыя захады даказаць, заняць сваё месца, так, у расійскім дваранстве. Ну, адным словам, вось такая ідэя прыйшла да мяне, так, і я звяртаюся да дзяцей, і ведаеце, тут няма у традыцыйны, які правільны адказ. Тут самае галоўнае вось гэты працэс думання. Таму што будзе мець месца, вось гэта разуменне, кожны зразумее на сваім. Вось у залежнасці, гэта складаны працэс, я не буду зараз пагружацца, хаця я ўжо маю што сказаць па гэтай тэме, але кожны можа взяць толькі сваё, на сваім узроўні. І гэтыя тры версіі, яны даволі слушныя. І выслухаць аргументы за адну, за другую, і тым самым зарыентаваць у праблемным полі п'есы, я думаю, што гэта такі нармальны рабочы варыянт. Прычым, калі сказаць, што насколькі гэта індывідуальна да пінскай шляхты, мне здаецца, гэта ўжо універсальны прыём. Бо бачыце, версіі, накіданыя пра гісторыю стварэння, яны з праблемным полем звязаны. Наступная, калі ласка. Так, ну, вось яшчэ такая тэхніка, на што будзем звяртаць увагу. Гэта вельмі важны перадтэкставы этап, так? Для таго, каб зразумець верш, так, ну, вось абавязкова трэба звяртаць на біяграфію аўтара, так, жанр, ліры-эпас, замову, так, кампазіцыю, вобразы. Я зараз усё зраблю, чакайце. Віцебскую сёння, напэўна, з інтэрнэтам не видно. Выкидываю. Так, яшчэ адна крыніца, ну, вось такая для мяне прадуктыўная, дзе я знаходжу ідэі для сваіх урокаў. Вось апошні у Рагачоў вазілі. Гэта Паўлінку мы чыталі, так? І хорошыя ёсць цяпер рэсурсы, вось там, дзе чытачы пакідаюць водгукі, так? Вось у такім нават арыгінальным выглядзе на мове я прапаную гэта дзецям, так? І паглядзіце, вось у гэтых водгуках знаходжу такія моманты даволі спрэчныя, так, як на гэтым уроку было, і прапаную дзецям, так, ну, вось на уроку адказаць на гэта пытанне, так. Вот почему такое простенькое по содержанию драматургии произведения считают шедевром, так? Ну, гэта абсолютно не пярэчыць вось у праграме, гэта вось пашырае кругагляд, ну, і, конечно, вось сувязь, так? Я прашу звярнуць увагу, таму што часам вось гэтыя водгукі пакінутыя, яны раскрываюць як і непаразуменне, так і неправільнае разуменне. Ну, даволі такі цікавы рэсурс для пошуку ідэй на мэтавызначэнні урока. Можна наступны. Так. Ну, памятаеце, што вось сувязі ўстанаўліваць не толькі з папярэдне вывучанымі творамі, не толькі з папярэдне засвоенымі сюжэтамі, але і вось з тымі меркаваннямі, якія ёсць у грамадстве сярод людзей. Ну, гэта такі урок «Дзівак з ганчарнай вуліцы», так? І ну, вось тры меркаванні, якія даюцца ў пачатку урока. Гэта перадтэкставае вывучэнне, ёсць такое, і
далей этапы уже адчуваеце, так? Далей будзем работаць з тэкстам, і ў канцы урока дзеці на аснове тэкста, на аснове папярэдняга меркавання зробяць сваё выніковае такое заданне. Так? І гэты выбар меркавання, ён даволі проста фармулюецца, так? Некалькі варыянтаў падыходу. Так? І паверце, калі будзем браць праблему любога твора, вывучанага на беларускай літаратуры, ну, я думаю, што можна знайсці, ну, сфармуляваць, дадумаць, і, я думаю, таксама адна з прадуктыўных такіх крыніц. Яшчэ раз кажу, гэта ўсё этапы, гэта ўсё заданні перад вывучэннем. Ну, вось цяпер асноўны этап працы з тэкстам у час чытання. Так, вось тое, што я гаварыла, любімая моя такая табліца, таблічным варыянтам аддаю перавагу факт. Ну, причем тут, конечно, можно варьировать, можно самим факты знаходзіць, можно, что есть факт. Это есть радок нейкі з тэксту. Так? І гэты факты адбірае настаўнік для урока, можна дэлегировать свае паўнамоцтвы кому-небудзь з вучняў, так? І на аснове гэтага факта рабіць высновы меркаванні аўтара і сваё. Ну, вось чисто задание на интерпретацию. Так, поглядзіце, ёсць падказкі у тэксце, які аўтар спасылаецца. Вось гэта пэўна, пабочнае слово. І, конечно, фразеологізм лес па гэта не хадзіць. Ну, так, і вось параўнанне таксама. Яно выдае аўтарскую пазіцыю, стаў як апілак. І ёсць вось тое, што самае каштоўнае ва ўроку літаратура разважання, магчыма запомніць трэці слупок «Маё меркаванне». І вось тут у настаўніка, конечно, ёсць магчымасць фарміраваць і разуменне, і кампетэнцыі, і каштоўнасці, а не траціць час, прашу прабачэння, на работу наадварот. Так, даваць гатовыя меркаванні, запамінаць іх, і толькі вось львіную долю урока знаходзіць нейкія факты ў тэксце. Так? Добра, што з аднаго боку дрэнна, з другога добра, што забралі тэксты з падручнікаў. Я ўжо нават і не ведаю, як сказаць у старэйшых класах. Далей наступны слайд. Што яшчэ можна рабіць з тэкстам? Ну, вось зноў жа факт, тое, што я гаварыла. Раней, мы, ведаеце, гэтыя факты прасілі дзяцей даставаць гэтыя факты, даставаць з тэксту, так? А вось цяпер вось падабраныя вось гэтыя факты, яны не парушаюць структуру тэкстаў, яны ўсё лагічна звязаны, і вось больш не траціць час на пошук іх, ну, я яшчэ раз паўтаруся, так, а больш увагі даваць абмеркаванню. Ну, напрыклад, так, Паўлінка знаходзіць у кішэні Якіма кнігу Максіма Горкага «Песня о соколе». Так? Нехта прапусціць гэты факт. Дзеці так 100%. Так? Калі ты нават яшчэ задасі, я памятаю свае раней урокі, так? А што на гэты час вы шукаеце? Ну, гэта такая гульня, калі вы ведаеце адказ, а дзеці яго шукаюць. Не вельмі прадуктыўна. А вось калі гэты факт даць, успомніць радкі, так, успомніць амплуа Максіма Горкага, так, і гэта ўсё нішто іншае, як намёк на то, што рэвалюцыянер. Хто такі рэвалюцыянер? Той, хто мяняе традыцыю. І вось вам яшчэ адзін пасыл да размовы. Так, ну, вось вуснамі п'янага Пустарэвіча яшчэ такі нюанс ёсць. Вар'яцтва адважных, вось мудрасць. Гэта цытата з «Песні о соколе», цытату могуць падзабыць уставіць, і другі варыянт, вось Францыс Пустарэвіч прапануе выпіць хаўтурнага пра фотокартку Якіма. Гэта таксама дакладны момант, намёк на тое, што Янка Купала вось не адабрае. Так, не адабрае выбару Паўлінкі таксама. Так? І вось факты гатовы, яшчэ раз паўтараю, і весь урок мы іх аналізуем, інтэрпрэтуем, работаем з імі. Наступны.
А, Ну, вось мы уже вяртаемся да верша. Вось сам верш. Памятаеце, мы разабралі про зязюлю, мы разабралі, вспомнілі Архіпа Лінкевіча, так? І вось такое пытанне зноў жа дапамагае, чым зачараваны лірычны герой. Ну, раней, если вы памятаеце, то гэта задай, так? Пытанне павісла ў паветры, так? І праз паўзу настаўнік сам бы выдаў правільны адказ, так? Ну, а цяпер паглядзіце зачараваны ім. Граматычная форма дазваляе прыняць рашэнне і лесам, і кукаваннем, і сном, і часам, і вандраваннем, але з улікам вось тых апор, якія дзеці атрымалі, ўжо не твой варыянт запамінаецца, а дзеці самі выходзяць, так? Ну, а калі вось ёсць варыянты, то трэба запытаць, вось як ты да гэтага здагадаўся і знайсці логіку. Вось логіку. Літаратура гэта не проста вось нейкая эмоцыя перададзеная, а абавязкова думка выбудаваная у пэўнай логіцы. Пагэтому она становіцца зразумелай і бяспечнай. Наступнае заданне. Ну, вось тэкст. Тое, што я гаварыла, так, і пытанне да тэксту, так, і фрагмент самого тэксту. І вось ва ўрыўках, канешне, яшчэ раз кажу, ёсць рыцары слова, ёсць сілы. Да? Але ў тых сітуацыях, які складваюцца цяпер, вось гэты фрагмент, кавалак тэксту, ён дае як апора, як падстава і знайсці гэты правільны адказ. Так? І не патанаць у моры інфармацыі, так, а даваць вось гэтыя моманты. На што я разлічваю яшчэ? Што вось такімі практыкаваннямі мы самае галоўнае вучымся выбіраць галоўнае, адрозніваць ад другараднага, і запамінаецца то ў нас, канечне, вось гэта галоўнае. І самае галоўнае ўменне вызначаць море гэтай інфармацыі, якая сёння разбірацца і спыняцца на галоўным. Наступнае, калі можна. Ну, гэта проза, прашу прабачэння, гастрыт ці мульцік. Ведаем, што у драме толькі мова характарызуе героя. У драматычных творах гаваркі імёны. І тут без всякіх падрабязнасцяў выключна на вопыце можна ахарактарызаваць чалавека, гастрыт, так, мульцік, так, што гэта агульныя рысы вось характару прыйсці. Ну, а далей вось рэплікі раздзяліць. Ведаючы асноўную характарыстыку героя, сыходзячы з мянушкі з прозвішча, вось выйсці на словы. Конечно, словы, рэплікі загадзя адбірае настаўнік. А вучні не проста метадам навуковага ты, а вось што ў гэтых словах. І вось гэта уважлівае слова, стаўленне да слова, да рэплікі канкрэтнай. Ну, яно дае больш дакладна даць характарыстыку героя. Далей. Ну, гэта любімае маё, конечно, гэта Разанов, интеллектуальная поэзия. Можно, конечно, долго запоминать значение, что это такое, так? А можно самому рассказать, так? И вот детям потренироваться. Так? Потому что это слово зашифрованное, устанавливается у кожного пропуска одно и то же. И вот особливость этой поэзии по подказках, якія графічныя, і сэнс. Так? Крэсліць, канешне, звяртаю увагу, крэўнае крэда, так, рэйд, табула раса, і можна гэтыя ключы, я цяпер думаю, што яшчэ і выдзеліць шрифтам, ну і так крывавую выснову, і, канешне, гэта пунктир Разанова Крейда. Все здогадаліся. Ну, у Разанова можна просто квіз пісаць. Так? Ну, цяпер вось пасля тэксту. Абавязкова, вось, канешне, праца пасля тэксту, гэта выхад на дасягненне мэту, так, як
методика як навука і некая заключная работа. Ну, сёння про кантрольна-ацэначную дзейнасць мы гаварыць не будзем. Ёсць сэнс, напрыклад, калі вы адвялі на вывучэнне твора 3 урокі, то 2 урокі аналізаваць, разбірацца, на 3-м даваць нейкую выніковую работу, якая, власна кажучы, і ацэніць усе набытыя ўменні пры вывучэнні твораў. Так? Ну і зноў жа вось заданне лагічнай сувязі. Гэта Паўлінка, так, Рагачоўскі мой урок. Там я шукала сувязі паміж казкай, так, выбар. Налево пойдзеш, направо пойдзеш, прямо пойдзеш. Так, паэмай, так, купалаўскай гэтага ж года пойдзеш на ўсход, на захад, так, сваю не менш граніцы. Ну і вось п'еса «Выбар Паўлінкі». «Выбар Паўлінкі». І ведаеце, дзеці з гэтым справіліся, канешне, так, і вось гэта то, што мне падабаецца ва ўроку літаратуры, не то, што прачытаў гатовую выснову, і ты не запомніў, ты здагадаўся. Так, вось гэта натхняе, гэта, правда, самае прываблівае ва ўроку літаратуры. Хаця пераказ таксама ён карысны. Можна наступны слайд. Ну, вось па Аркадзі Кулешову вось гэтае заданне толькі пачала прымяняць. Ведаеце, гэта таксама з уменнем тэкст пераводзіць у структуру, так, лінейна, нелінейна, так. І я папрасіла вось тэматычна гэтыя ўсе вершы, вывучаныя Аркадзя Кулешова на уроку, мы можам размясціць вось у такой схеме, патлумачыць схему. Значит, ёсць нейкі цэнтральны, магістральны верш у Аркадзя Кулешова з вывучаных на уроку, і якія маюць прамое дачыненне. І 3 маюць дачыненне да астатніх. І тут было вельмі цікава. Це самы цікавы этап, калі мы гэту логіку разбіралі. Ну, а потым я, канечне, гэты урок, ёсць у нас такі яшчэ вопыт, праводзіла на настаўніках. Настаўніках, не прадметніках, хто вершы не ведае. Мне было вельмі цікава паказаць. Настаўнікі прысутнічалі, назіралі за гэтым, як людзі, у якіх сфарміравана паняційнае мысленне, вельмі лёгка з гэтым спраўляюцца. Вось вынік. І вы ведаеце, што ў дарослай настаўніцкай аўдыторыі ўсё атрымалася. Канешне, хто ведае, цэнтральна гэта будзе «Моя бесіць». Гэта творчае крэда. Усе воды несуць все рэкі несуць свае воды ў мора, так, і вось такі быў намер у Аркадзя Кулешова папоўніць скарбонку сусветнай пазіцыі, культурай, традыцыямі, вось беларускай думкай, адным словам. І тады лагічна сюды ўпісваюцца вершы філасофскага кшталту «На мільярдным кіламетры нябёс і акіян» і філасофскае «Што такое шчасце». Гэта ўсе ідэі гэтых вершаў папоўняюць скарбонку сусветнай паэзіі. Ну, прызнацца, калі ты праводзіш урок у сваім класе, і вось дзе гэтага яшчэ не зусім, ну, я думаю, што вучыцца на памылках. І вось гэта структуріраванне тэксту, гэта першыя заданні, якія я пачала прымяняць, яны не вельмі, ну, я думаю, што гэта паспрабую, патрэнірую, выбудоўваю логіку, падкрэсліваю. Здорава. Наступнае заданне. Вы заўважаеце, што падсумаванне мы такое робім, так? А вось пра крытэрыі ацэнкі мы яшчэ не гаворым, так? Гэта вось прыклады з рэальных уроках, і метадычную такую я ўжо настаўнікам даваць не буду, гэта іншае галінаванне, але абавязкова падсумаванне тэкст павінен быць. Вось калі мы ўвесь урок займаліся, што мы вывучалі асноўныя ідэі, то падсумаванне, заключны этап урока, ідэальны чалавек, вось па меркаванню Кулешова, то якому. Так? Вось здавалася, вось выхад на гэта, што мы займаемся работай, мы вызначаем тэму ідэю, так, праз вобразы, а на самой-то справе вось гэты выхад, такі гарызонт, трэба падказаць, што гэта не што іншае, як мадэль ідэальнага чалавека. І вось у гэтых заданнях дзеці на матэрыяле урока могуць і настаўніку паказаць, і сабе, вось што яны выбралі галоўнага.
Да. Ну, вось такія карткі задання. Далей. Мгм. Ну, гэта вось варыянты заключэння урока з меркаваннем. Так? Пачыналі з аднаго, познаёміліся з творам, памянялася, што дабавіць і што важным. Ну, памятаеце, я гаварыла вам сувязі, вось функцыянальная адукаванасць, яна ўся на сувязях. Прычым праекцыю мы кідаем як у вывучаныя творы, так і ў будучы. Гэта вось так выглядае, так? То і этапы урока таксама павінны быць звязаны. Усё, што гаворым пра тэкст перад чытаннем тэкста, само чытанне і вывад, яно ўсё звязана. Все звязано. І самае галоўнае, вось даецца магчымасць выбару. Не проста выбару, а, канешне, абгрунтаваных. І ў якасці аргументу, канешне, выступае тэкст. Далей. Вось уже дайшлі да гэтага слайда экстрэмальнага, так? Ну, на развітанне, што хацела сказаць, такое падсумаванне падвесці, сёння перажывалі. З чаго пачаць, я б так, напэўна, сказала, сфармулявала. Вось урокі з прадумваннем, вось з акцэнтам на функцыянальнай адукаванасці. Гэта не ўпускаць увагу структуры тэкста, больш увагі метафары і вось сувязі. Вы ведаеце, мне ў свой час было вельмі складана. Але цяпер вось і я думаю, што шмат яшчэ чаго на новых сустрэчах з новым лепшым інтэрнэтам ва ўмовах. Так. І ну, як вось гэта ўжо проста па Бібліі верыць, любіць, так? І ўсё трымаецца. Ўсё трымаецца і я вось сёння субота 17-го хацела вось всім пажадаць, не гледзячы ні на што, ну, шукаць вось, ну, заўсёды ёсць праца матываваная, і гэта вельмі матывуе, калі ты вось, да, і твой прадмет становіцца заўважаным і да. Ну, не хацела не забываць, што сітуацыя складаная для вывучэння беларускай літаратуры, ну, грамадзянскай кампетэнцыі можам навучыць толькі мы. Гэта асноўнае і літаратурныя ўменні. Вось я ўжо сказала, у аснову якіх, канешне, часткова і логіка, і аналіз, і сінтэз, і меркаванне. Гэта ўсё можам толькі мы. Так. Верыць, спадзявацца, тады мы можам всім дапамагчы. Так, тады я зараз, да, останавлю. Так, все, я тогда остановила, и мы... Ну, я могу сказать, что як у нас, як толькі настаўнікі беларускай мовы і літаратуры выходзяць у эфір, адразу нейкія недарэчнасці. Мы як усё роўна, да, гэта як наша доля, як наш лёс. Нічога простага не бывае. Нічога простага не бывае, да, і як вучні часта гавораць, да, што, правда, ну, не ведаю, у мяне, слава богу, такога няма, но як настаўнікі многія гавораць, што вучні, ну, навошта там вывучаць мову, літаратуру, то есть вось з перашкодамі. І я думаю, што цяпер гэта, ну, усюды гучыць, і ад бацькоў такое чуеш, што ім матэматыка мне ў жыцці не прыгадзілася абсалютна ні разу, да. І ну, вось па гэтаму, ну, акцэнтаваць, хаця я не думаю, што гэта практыка арыентаванасць, шмат іншых кампетэнцый дае літаратура. Раней гэта было як праграма па ўмаўчанню, акадэмічныя веды. Да, гэта раней было, ну, ну, вось, і добра, што вось тут было, да, паказана, што на самой справе гэта
Літаратура ўсё ж такі гэта жыццё, да? І вось, тыя самыя вобразы, і як праз вобразы вось вельмі добрыя былі паказаны моманты, і я думаю, што настаўнікам яны дапамогуць, як праз вобразы паказаць, што, што, ну, і беларускія нашы рэаліі, беларускія нашы традыцыі. Таксама вось было, да, цудоўнае там слова, вось гэта пра хаўтуры. Ці ведаюць дзеці, што гэта такое, да, і калі яны зададуць пытанне, а што гэта такое, і потым зразумеюць, што яны, ну Мгм. ведаюць, да, просто слова такога не ведалі. Ну я, ну, лічу, што гэта, што нам трэба над гэтым менавіта работаць, звяртаць на гэту вот увагу, і каб дзеці ведалі, навошта ўвогуле беларуская літаратура, беларуская мова для іх. Мгм. Ну, шмат карыснага. Ну, і вельмі важны момант, каб сам настаўнік разумеў. Бо ведаеце, цяпер такая дрэнная тэндэнцыя ідзе, ну я пра сябе кажу, што ў мяне, канешне, клуб падтрымлівае. Вось, таму што ёсць такое прафесійная вось супольнасць і у школе калі браць, то канешне беларуская літаратура гэта ўжо прадмет не патрэбны абсалютна. І пры гэтым гэта громка заяўляецца шавінізм фізікі, матэматыкі, ўсё астатняе, а паколькі няма экзамену, няма ЦТ, вось што страшна, пабілі той прадмет гэты абсалютна не патрэбны. А гэта аблуда страшэнная. Да. Ну, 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 я лічу, што фактычна, да, многа залежыць ад настаўніка. Вось першае, што калі вот, асабліва калі мне даюць класы старэйшыя ўжо, я яшчэ іх не вывучала ў малодшых класах, ну, даюць 10, напрыклад, клас, якім я першае, што я калі заўсёды першы урок я пачынаю, говорю, для мяне, говорю, я толькі 3 навыкі, ну, можа, зараз бы я сказала 4 прадметы, якія, ну, абавязкова пакінула б у школе. Па-першае, гэта матэматыка, таму што яна мазгі ставіць як бы на месца, да, вось вучыць логікі. Фізіка, таму што гэта жыццё, ну, мы жывем, вось ўсё, што нас акаляе, гэта фізіка, што адбываецца. Трэцяе, гэта, ну, я не маю ўвазе па ранжыраванню, а проста 3, да, 3 як бы роўных. Гэта літаратура, таму што гэта душа. Нідзе ні ў матэматыцы, ні ў фізіцы мы адчуем дзеянне, працэс, але менавіта душа, тое, як мы эмоцыі, перажыванні, нашы вось гэтыя умазаключэнні, да, тое, што мы заўсёды там сабе думаем, надумваем, да, нашы рашэнні, гэта ўсё літаратура. І дзеці так глядзяць, ну, можа, зараз бы ўжо гледзячы на сучасны момант, можа, ўжо ў наступным 10 класе я яшчэ буду гаварыць гісторыя. Усё ж такі таму, што гісторыя, трэба ведаць гісторыю, яна паказвае, а што было, і можна лагічныя такія думкі, што будзе. Ну, вось уже для мяне зараз я яшчэ падышла да гэтага. А так вось заўсёды яны на мяне так глядзяць, як гэта так, і потым, да. І потым вось у 11 класе апошнім урокам заўсёды я ім гэта вяртаю і гавару, ну, як вы лічыце зараз? Ну, вось у мяне ўжо ва ўторак будзе апошні урок у 11 класе, хачу таксама паглядзець на іх. Яны згаджаюцца, калі мы гаворым пра тое, але самае галоўнае, вось пабудаваць урокі так, вось, як Галіна Анатольевна сёння паказала, каб паказаць гэту сувязь, што гэта на самой справе, што гэта так, што гэта і традыцыі, гэта і нашы эмоцыі. То есть заданні, да, трэба падбіраць, можа быць, і зусім раней іншыя зараз. па маладосці можна было выцягнуць урок на эмоцыях. І ў нас гэта было вось такая практыка адкрытага урока. Больш эмоцый, больш святла. Ну, а каб быць эфектыўным, трэба кожны урок такі праводзіць, а на гэта ўжо не хопіць ні ў кого, ні харызмы, ні здароўя, і па гэтаму вось больш такое становіцца. Ну, можа, гэта толькі ў ўсіх старых людзей, як у мяне. Ужо не трэба прыдзяняцца. Так, я зараз тады, я ўжо перайшла ў наш чат на Ютубе. Так, ну, з намі былі Гомель, Мінск, Магілёў, Слаўка. Гэта людзі героі, таму што ў суботу ім ці няшчасны, в суботу ім няма чым заняцца. Я больш скажу, з намі быў яшчэ Электрагорск,
Ого. У нас ёсць, я не ведаю, як назваць гэтага чалавека, які заўсёды з намі, гэта Маскоўская вобласць, О, раён, ну, дзесьці там каля Масквы знаходзіцца. Я мгм. спецыяльна па карце паглядзела, дзе гэты электрагорак знаходзіцца, і заўсёды з намі. Добрый дзень нам жадае. Ну, Так. им Я складно. просто хочу яшчэ сказаць, што калі з намі будуць і глядзець эфір будуць рускія казахскія настаўнікі, часта у нас глядзяць нашы эфіры гэтыя настаўнікі, можна ўключыць субтытры. Там Мгм. спакойна ўключаеце субтытры, чытаючы з субтытрамі, ўсё будзе вам зразумела. М. Так. Так. Щас, ну, гэта пытанні пра тое, што вось хто яны, да, былі адказы. Потым вось Светлана Івановна гіне яшчэ на адзін са слайдаў пра бровы. Гэта месяцы на ілбах, а калі было дадзена ў ілбах, гэта рогі. Ну, Светлана Івановна умее, да? Яна ў нас крэатыўны Смела чалавек. спрачацца з граматыкай, з настаўніцай беларускай мовы. Да. Мгм. Так. Вялікі дзякуй. М. Так, вялікі дзякуй, многія гэта гавораць, так. Это было чудо, и то, что я услышала, и сам процесс, как борьба за свет. Светлана Назарова у нас написала. Ну, такие цудоўная метафора, да, борьба Ой, за да. свет. За інтэрнэт. Да. Ну, Так. вельмі цяжка было прызвычайваць, я ў мінулым годзе адмовілася, таму што я не адразу да вось гэта таксама трэба было. Калі ты выходзіш у аўдыторыю, ну, яно неяк вось зваротная сувязь, як гэта сказаць, можа, я так Мгм. гэта ўспрымаю. Ну, але прайшоў час неяк. Першы вопыт у мяне быў напісанне ўрока, на Ютубе ён ёсць. Гэта трывожная, господи, непаўторная вясна. Непаўторная вясна, так, я Шамякінскі, да, глядзела. тры вось гэтыя урокі. Я ўжо так у сістэме дала. Я таксама памятаю ковід, гэта ўсё ідзе. І тада была першая спроба вось гэтага дыстанцыйнага навучання такога, да. І не зайшло. Ну, цяжка, да. Ну, пэўна, Цяжка, супер цяжка. ну, настаўнікі, якія прывыклі работаць у класе, ну, Мгм. ёсць жа настаўнікі, якія прывыклі работаць, ну, якія працуюць толькі вось дыстанцыйна, да, онлайн ж там школы ці што. Мгм. А тыя, хто всё-таки прывык работаць у класе і патрэбна эмоцыя жывая і Абсалютна правільна. Рукамі памахаць надо так. сабе. Я калі на фатаграфіі сваіх урокаў гляджу, я думаю, божа, гэта я. Ну, а неяк так трэба аўдыторыю. І Так пас што робіш гэтымі так рукамі. што Да. так Ну, што да, так што вось у нас такі атрымліваецца вельмі. Ну, вялікі дзякуй за такі жывы эфір. ну, Мы убачылі жывыя эфіры. Гэта вельмі цудоўна, што гэта не пастаноўка, бо зараз вельмі, ну, людзі любяць не пастаноўкі. І гэта я лічу правільна, таму што трэба быць, ну, адкрытым. І вось гэта адкрытасць сёння ў нас была ўжо, пэўна, супер, да? Супер была адкрытасць, гэта было вельмі цудоўна.